Сегодня поговорим про руссо-турыстаў Беларусі. За што яны так любяць ездзіць у нашу краіну і чаму іхнія манеры і паводзіны нярэдка выклікаюць раздражненне ў беларусаў. А ў канцы праграмы я вам скажу, што варта зрабіць, каб расійскія турысты не адчувалі сябе ў Беларусі як удома. А вас абураюць расійскія турысты Беларусі? Пішыце ў каментарыях, але толькі калі гэта для вас бяспечна. Не праходзіць і тыдня, каб в соцсетках не абмяркоўвалі чарговага допісу ці відэо пра паводзіны расійскіх турыстаў Беларусі. Беларусы, якія як нацыя ўсё ж не пазбаўлены пэўнага комплексу непаўнацэннасці і самаедства, гледзячы на расейцаў, у гэтым выпадку адчуваюць сябе людзьмі больш высокай побытавай культуры. Расійцы кідаюць смецця, неправільна паркуюцца, парушаюць правілы дарожнага руху, не паважаюць беларускіх нормаў і традыцыяў, патрабуюць прымаць у іх расійскія рублі, а яшчэ смеюцца з нашай мовы. Карацей, агулам паводзіце прыблізна вось так. Ну, дык а чаму б ім паводзіце па-іншаму? Яны ж пачуваюцца ў Беларусі як удома. Вось і паводзіце як удома. З іншага боку, многія расейцы шчыра хваляць Беларусь і захапляюцца ёю. Адны праз еўрапейскасць беларускай архітэктуры, тую самую чысціню на вуліцах, ветлівасць саміх беларусаў. Праз тое, што ў Беларусі можна, пакуль што, даволі спакойна карыстацца інтэрнэтам, заходнімі сацыяльнымі сеткамі, фейсбукам, інстаграмам, што ёсць крамы адзення Зара, Бершка, Манга, ды нават той самы Макдональдс. Для гэтых людзей Беларусь – гэта такая Еўропа на мінімалках, якая для іх цяпер пераважна закрытая. Адначасова і трошкі Захад, але і трошкі Расія, бо ўсё вакол на расійскай мове і рэаліі пераважна зразумелыя. Іншых расейцаў Беларусь прываблівае тым, што гэта ў іхнім разуменні такі кавалак Савецкага Саюзу. Так бы мовіць, востраў Крым, Расія, якую яны страцілі. У беларускіх санаторыях каля 60% складаюць расейцы. І нядаўна ўлады ўраўнавалі цэны на пуцёўкі. Цяпер яны аднолькавыя для беларусаў і для замежнікаў. А яшчэ тая самая чысціня, парадак, адны славянскія твары на вуліцах і ўвогуле мала людзей. За что мне нравится город Минск? Я сейчас иду по одной из центральных улиц. Встретить человека можно примерно раз в 30 метров. Никаких пробок. Красиво, чисто, уютно, комфортно. Это идеальная столица во всем мире. Минск идеальная столица, кажется. А чаго ж гэта мала людзей на вуліцах Менску, вы не ведаеце? Можа таму, што за апошнія гады сотні тысяч эмігравалі, вымушаныя ўцякаць ад палітычных рэпрэсіяў. Урэшце, калі нехта з расейцаў крытыкуе Менск і называе ў сумным і архаічным, то некаторыя беларусы ў каментарах пішуць: «Дык добра, такіх тэкстаў павінна быць больш, каб расейцы да нас гэтак масава не ездзілі». Але большасць беларусаў у соцсетках крыўдзіцца на любую крытычную заўвагу. Мяне это таксама ўражвае. Як мне падаецца, гэта патыхае пэўным правінцыяналізмам. Ну чаму вас хвалюе, калі нейкі нікому невядомы расійскі чалавек сказаў пра беларускі Менск нешта крытычнае? Аднак сапраўднае абурэнне ў беларусаў сустракае менавіта фанабэрыя руссатурыста, ягонае адчуванне вышэйшасці. Вось як пра гэта сказала адна менская таксістка, чый ролик набрал мільёны праглядаў. Человек приехал, и он мне сидит и рассказывает про то, как у нас здесь вообще вот все говно, просто все говно. Адекватные русские, конечно же, встречались, были такие за время моей работы, но это вот просто отношение, он барин, он приехал, он барин. Он к тебе относится как вот грязь из-под ногтя, он барин. И вы вот все здесь, вы здесь все неправильно живете. Вось дзе беларусы сапраўды кардынальна ментальна адрозніваюцца ад расейцаў? Няма ў нас гэтай фанабэрыі, жадання лезці ў чужыя парадкі. Беларусы, калі прыязджаюць в іншую краіну, безумоўна паважаюць мясцовыя нормы і паводзіны, не лезуць са сваімі парадкамі чужы манастыр. Ці, можа, я памыляюся, тады напішыце ў каментарах, я все читаю і на все спрабую адказаць.
А калі беларусы сустракаюцца з расійскім хамствам і фанаберіяй, то адразу разумеюць, у чым мы адрозніваемся. І нашы зацятыя прыхільнікі з сабойкі і шуфляткі пачынаюць палымяна біць расейцаў парадкам, чысцінёй на вуліцах, стаяннем на чырвоны сігнал светлафора і ветлівасцю на дарогах. Маўляў, у нас культура, а не ваш гэты хаос, у нас павага асабістых межаў, мы больш спакойныя, няма вашага расійскага шуму, хамства і фанаберыі. Мы не лезем да іншых сваімі парадкамі і гэтак далей. Доўгае і часам нават спрэчнае пералічэнне станоўчых рысаў нацыянальнага беларускага характару. Але ж існуе кардынальнае развязанне гэтай праблемы. Вось калі б все, ці хаця б значная большасць беларусаў гаварыла б в жыцці па-беларуску, ніякаму расейцу не прыйшло б галаву задавацца пытаннем, а чым вы ад нас адрозніваецеся? Але пакуль мы як нацыя жывем расійскай культурай, у расійскай інфармацыйнай прасторы, расійскімі фільмамі і поп-культурай і гаворым на расійскай мове, натуральна, датуль самі расейцы не будуць лічыць нас асобнай нацыяй. Пакуль значная частка беларусаў успрымае расійскую культурную інфармацыйную прастору як сваю, адпаведна датуль і расейцы будуць успрымаць Беларусь як сваё. Прыблізна тое самае было ва ўсходняй Украіне не толькі да анексіі Крыма ў 2014 годзе, але нават да 2022 году, пачатку шырокамаштабнай вайны. Пра што даволі шмат пісаў, напрыклад, мой украінскі калега Віталь Портнікаў. Ён гаварыў пра расійскую ідэнтычнасць і ідэнтычнасць абыякавасці. Гэта тады, калі, маўляў, якая розніца на якой мове. І толькі расійскія бомбы прымусілі многіх украінцаў перагледзець сваё стаўленне да Расіі, зрабіцца ментальна і культурна, перш за ўсё, украінцамі. У любым выпадку стаўленне беларусаў да руса-турыстаў паказвае, што на побытавым і псіхалагічным узроўні беларусы аддзяляюць сябе ад расейцаў. Разумеюць, што гэта людзі іншай культуры, а магчыма нават іншай цывілізацыі. Аднак працэс адмірання савецка-расійскай ідэнтычнасці ў Беларусі дагэтуль не прайшоў. Ведаеце, вельмі не хочацца, каб гэта адбылося трагічным шляхам праз вайну. А ці гатовы вы перайсці на беларускую мову? Дзякую, што дагледзелі відэо да канца. Калі вам бяспечна, пастаўце лайк ці падзяліцеся ў каментарах сваімі назіраннямі за расейцамі Беларусі. Такія на сёння былі высновы Цыганкова.